Тады пачынаем сённяшнюю сустрэчу, якая прысвечана 100годдзю з дня нараджэння нашага знакамітага славутага пісьменніка Васіля Быкова, аднаго з ганаровых людзей 20 стагоддзя для Беларусі. Владзімір Караткевіч называў Васіля Быкова рыцарам сумлення і свабоды. На жыццё Васіля Быкова прыйшліся цяжкія часы. Гэта і калектывізацыя, і сталінскія рэпрэсіі, і вайна, і потым жыццё пры савецкай уладзе, кароткі, але яркі перыяд беларускага адраджэння і зноў таталітарызм. Але Быкаў заўсёды заставаўся Быкавам, заўсёды казаў праўду, заўсёды хацеў бачыць Беларусь свабоднай і незалежнай. Вядома ж, у Беларусі любому чалавеку вядома імя Васіля Быкова, і ў сённяшняй сустрэчы прымае ўдзел доктар Зіна Гімпелевіч, пра якую я хацеў бы сказаць некалькі слоў, якая раскажа пра сваё адчуванне Васіля Быкова, пра тое, як яна сустракалася, іх лёсы перасякаліся, і пра уласныя сустрэчы з Васілём Быкавым мы сёння пачуем ад Зіны Гімпелевіч. Я толькі хочу сказаць, што доктар Зіна Гімпелевіч, ганаровы прафесор універсітэта Ватерлоо у Канадзе. Зіна атрымала ступень доктара філасофіі, ступень магістра славістыкі ў універсітэце Атаву ў 1987 годзе. Да свайго прызначэння ва універсітэт Ватерлоо ў 90-м годзе Зіна працавала ў дэпартаменце замежных спраў і Атаўскім універсітэце, і яна напісала некалькі кніг, у тым ліку кнігу па-ангельску па біяграфіі Васіля Быкова, якая называецца «Васіль Быкаў. His Life and Works», і з'яўляецца аўтарам больш за 80 артыклаў, сааўтарам 2 падручнікаў. Хочу дадаць, што Зіна Гімпелевіч актыўна прымала ўдзел у беларускім жыцці, і на працягу амаль што 15 гадоў была прэзідэнтам Беларускага інстытута навукі і мастацтва ў Канадзе, а таксама прэзідэнтам Канадскай асацыяцыі славістаў з 2008 года па 2014. Коротенька пра Зіну, а цяпер астатні час мы прысвяцім Васілю Быкаву. І Зіна зробіць прэзентацыю. Пасля прэзентацыі, калі ласка, задавайце пытанні, калі у вас вознікнуць, і таксама пішыце ў чат, калі пытанні вознікнуць падчас сустрэчы. І аставляйце каментары таксама. А цяпер, калі ласка, запрашаем да мікрафону Зіну Гімпелевіч. Шчыры дзякуй, Юрась. Шчыры дзякуй, Алесь. Шчыры дзякуй вам усім, дарагія суродзічы, за еднасць і магчымасць разам з вамі успомніць, ушанаваць і такім чынам прадоўжыць справу Васіля Владзіміровича Быкова, які даказаў як сваімі творамі, так і ўсім сваім жыццём вартасць, любоў і вернасць нашай радзіне. У гэтым сэнсе ўспамінае словы лепшага сябра Быкова, нашага цудоўнага паэта, спадара Рыгора Барадуліна. Нарадзіўся ў 1935, памёр, на жаль, у 2014. Ён як мантру паўтараў над труной сябра, а потым таксама пры нашых прыватных сустрэчах тую ж самую фразу: «А для мяне Васіль жывы, заўсёды жывы». Яго фраза паходзіць на нашу сакраментальную «Жыве Беларусь». Ці не праўда? Ці згодны? А зараз дазвольце прайзнесці наступныя эпіграфы да дакладу. «Біце ў сэрца іх, біце мячымі, не давайце чужынцамі быць». Максім Богданович, 1891-1917 годы жыцця. Толькі ж, браце, край не згінуў, не пагнуўся яго стан, і з нас душы не вынуў ні маскаль,
не польскі пан. Якуб Колас, годы жыцця 1882-1956. Прозвішча ад нараджэння Константин Мицкевич. Добрае прозвішча, так? Шалёная актыўнасць адных, пры мяшчанскай пакорлівасці другіх. З аднаго боку мараль, двойкосці, мэта – усё, сродкі – нішто. З другога – моя хата з краю. Палітыка не нашая справа. За ўсіх думае фюрер. Мы маленькія людзі. І ў дадатак самая раз'юшаная прапаганда, здольная чорнае выдаць за белае. Васіль Быкаў. Вось такім строгім голасам Васіль Быкаў б'е ў нашыя сэрца. А апошні эпіграф, выбачце, ёсць мілы цудоўны падарунак ад Вацлава Гавела, які нарадзіўся ў 1936, памёр у 2011 годзе. Чэшскага пісьменніка, паэта, эсеіста, драматурга, мемуарыста, дысідэнта і прэзідэнта Чэхаславакіі з 1989 году па 1992 і Чэшскай рэспублікі з 1993 па 2003. Было вельмі міласціва з яго боку адказаць на мае запросіны, сказаць думку пра Васіля Быкава. Вось што Вацлаў Гавел казаў пра сабрата па Перу. Ён казаў гэта на ангельскай мове, але мы трошкі ведаем усе ангельскую мову. Так? I hold Василь Быков in high regard due to his distinct position in both as an advocate of human rights and as an opponent to different totalitarian regimes in Belarus. Yet, even more so, I feel a certain correlation between our destinies. During our encounter, he never lost hope for positive changes in his country's future. I very much regret that he has not been lucky enough to experience such changes, unlike those of us in Czechoslovakia, Poland, or Hungary. End of quotation. Пры канцы подпіс Гавела і яго любімы знак «Маленькае сярдэчка». Гэтыя строкі – доказ поўнага прызнання Васіля Владимировича Быкова ў дэмакратычным свеце. Васіль Быкаў не толькі аўтар найбольш выдатных узораў беларускай літаратуры 20-го і нашага стагоддзяў, але таксама чалавек, які мае надзвычайна вялікую грамадзянскую і нацыянальную важнасць для сваёй і нашай шматцярпелай краіны. Не дзіва, што ён быў і з'яўляецца выразнікам многіх спадзяванняў і апасак інтэлігенцыі і ў сваіх публіцыстычных працах, і ў яго выбітнейшых мастацкіх творах. Дадам, што ў сваіх мастацкіх творах і ў штодзённым жыцці Василь Владимирович Быков ніколі не прапускаў несправядлівасці. Вось, напрыклад, што ён мне расказаў пра жорсткасць легендарнага маршала СССР. Але як мой другі бацька Каменскі казаў заўсёды «сесер» Георгія Жукова. І як маршал дрэнна адносіўся да пажылых людзей, якіх зноў мабілізавалі пасля вайны таму, што ўлады думалі ўжо пра магчымасць наступнай. Як і ўсе ўдзельнікі вайны, кожны з іх перажыў, як і Васіль Быкаў, не адно раненне. Мы памятаем, што Быкаў, які быў маладзейшы за салдат і афіцэраў, якіх, як і яго, і шмат іншых забралі другой раз у армію ў 45-47 годах. Што ж рабіў маршал? Па-першае, раніцою ён ганяў гэтых пажылых людзей бегаць па лагеру і вакол лагера.
Потым Жуков заставляў іх скакаць праз здаравянога козла. Памятаеце у нас на гімнастыкі? І трасці ад смеху, гледзячы, як яны падалі на зямлю. А яны, бедныя, ледзь дыхалі. Вось так здзекваўся расійскі маршал над былымі салдатамі, якія выйгралі гэтую страшэнную вайну. Гэта не ён яе выйграў, гэта яны яе выйгралі. А Быкову было балюча за гэтых людзей, за кожнага з іх. Вось такі ён чалавек, духоўны, душэўны, разумны, таленавіты, а галоўнае, вельмі добры. Такі нізкі ж яму паклон ад нас, яго нашчадкаў на векі вякоў, дарагія быкаўцы. Ну а зараз трохі аб нашым першым знаёмстве. Пачалося яно не так, як хацелася бы. Я приехала в Минск и позвонила на хату господарства Быковых. Василий Владимирович взял слухалку. Ну, назвалась и казала, что хочет написать его биографию на английской мове. А отказ почула: дороженькая, моя биография в моих книгах. Коли цікава, да читайте. А коли не, коли ласка, не турбуйтесь. Одна з моих лепших сябровых, староста нашей группы института, за якой сябруем 59-й год, уже некоторые столько не живут, правда, казала: не хвалюйся, пойдем зараз до Мальдиса. Профессор, доктор филологии, академик Адам Мальдис, який народился у вёскі Расолы в 32-м году, помер у Менску в 22-м, был и застаецца в нашей памяти патриархом белорусской гуманитарной культуры. И он мал феноменальную память. Бывает ж такое. Акрамя того, что сам был першай галоўнай навуковай зоркай беларускай культуры, Мальдис нейкім чынам ведаў пра ўсё і ўсіх і заўсёды. Трэба таксама адметіць, што не гледзячы на сваю высокую пазіцыю, а магчыма і дзякуючы ёй, спадар Мальдис вызначаў паважную якасць беларускай уніяцкай царквы ў той час, калі дзяржава яе знішчыла. Нейкім чынам яны да яго не чапляліся. Карацей, нашай краіне ёсць чым ганарыцца за нашых дзядоў і бацькоў, дзякуючы і ў поўнай меры акадэміку Мальдису, які так любіў нашага Быкова. Ну вось, калі прыйшлі да Мальдиса, выпілі з ім па чарачкі, сяброўка не піла, яна ў мяне добрая. Я рассказала про отказ Быкова, а ён мовіў: не турбуйся, зараз усё поправим. Узяў слухалку і крычыць туды: Василь, да цябе зараз прыйдзе дзяўчынка, яна дачка нашага кампазітара Каменскага, так добра прымі яе. Я тут квякнула, што я не дачка, я падчараца, а ён мне кажа: маўчы, я про цябе ўсё ведаю. Каменскі лічыць цябе дачкой, значыць дачка, ідзі з Богом. Потым прыйдзеш да мяне і адчытаешся, як прайшло. Калі прыйшла да Быковых, там уже сядзела журналістка з Фінляндіі. Расійская мова ў яе была дрэнная, яна пыталася з Быковымі гаварыць па-ангельску. Яны трохі ведаюць нямецкую, але ангельскую не ведаюць. Ну, я так перакладала яе пытанне з гадзінку, а потым даволі нахабна ёй казала, што зараз прыйшоў мой час. Неахвотна, але яна пайшла, а мы пачалі ўспаміны пра жыццё і знаёмых. Сапраўды, ну, падфарціла мне. Як Быкаў кажа, што бывае, што і маленькаму курынятку магчыма зярнятка знайсці. Я знайшла велізарнае дзёрнышка. Вось там Ірына Михайловна Быкова принесла гербату, і мы правялі караценькае першае інтэрв'ю, якое ў мяне ёсць у першай кнізе. Але я ўбачыла, што яны стаміліся і папрасіла дазволу прыйсці на заўтра. А ў наступны дзень уже бегла на танкавую 9, як у родную хату. Апошняе і найбольш поўнае інтэрв'ю прайшло ў лютым 2001 году, калі прыехала да Быковых во Франкфурт. Тут я павінна дадаць ці паўтарыць трохі пра добры характар Быкова, яго
гумор. Чамусьці ўсе людзі думаюць, што ён такі сур'ёзны. Не, там столькі гумара, што хваціць на ўсіх беларусаў света. І, канешне, пра яго цудоўную смешку, якая свяцілася ў яго вачах. І асвятляла ўвесь твар. І па праўдзе, ну, для мяне ўвесь белы свет. Ну вось, купила супер-дупер магнітафончик по дорозе до іх, каб запісаць інтэрв'ю, і ніяк не магу яго выкарыстаць. Вы ведаеце, якая я добрая з тэхнікай, так? Быкаў глядзіць на мае мукі са сваёй добрай усмешкай і кажа, цытата, «А у нас кажуць, што ў дарогу не трэба браць новыя боты». Ну, схавала гэты інструмент, дастала нармальныя плёнкі і стары магнітафончык, і справа прайшла добра. Усё інтэрв'ю запісана ў першай кнізе. На жаль, гэтыя плёнкі згарэлі, у хаце быў пажар, але галоўнае, што запісы, якія да таго перанесла на бумагу, засталіся ў кнігах. Моя миссия была и есть писать на английской мове, как распосредствовать нашу культуру по англомовному свету. В 2001 году вышла на английской мове моя первая книга, присвященная творчеству письменника Василия Владимировича Быкова. Вот она, Василь Быков, His Life and Works. Кніжка вельмі хутка разышлася, так што людзі цікавіліся. І дзякуем. На беларускай мове гэта Васіль Быкаў «Жыццё і праца». Кніга была выдадзена на англійскай мове універсітэцкім выдавецтвам «Могил Квинс». Другая кніга «Василь Быков. Книги и судьба. Москва. Новое литературное обозрение» 2012 года. Яна мае сваю гісторыю. Неяк на канферэнцыі я прапанавала кнігу пра Крывіча Ірыне Прохаравай, гаспадарыні НЛО. Яна казала, што Крывіч яе ніколькі не цікавіць, а вот каб я напісала на расійскай мове кнігу пра Быкаву, дык яна надрукуе. Я неяк з іншым тоном спыталася, а чаму Быкаў? У нас шмат цудоўных пісьменнікаў на Беларусі. А яна адказала, таму што мы ўсе у яго даўгу. Сама Прохарова мне падабалася, таму што, не гледзячы на тое, што брат алігарх, паводзілася сціпла і дастойна. Яна друкавала кнігі, напаўняла валізкі, распаўсюджвала па ўсіх вугалках былога СССР, асабліва часта яна ездзіла ў Сібір. Туды ж пайшлі кнігі пра Васіля Быкова. Ну, вось і такія расійцы ёсць на белым свеце. На жаль, не так іх шмат. А чаму я зацікавілася прозай Васіля Быкова? Па-першае, шчыра любіла прозу пісьменніка і чытала яго рэчы ўжо, я думаю, 16 гадоў, калі не раней. Ну, 16 точно. У інстытуце у нас была добрая бібліятэка у педагагічным, ці, як мы яго называлі, МПІ, малапітомнік ідыётаў. Па-другое, як казала, давялося з Васілём Быкавым і з яго жонкай Ірынай Міхайлаўнай сустракацца ў Менску і ва Франкфурце. Кожная сустрэча была дарам Божым, і адносіны крэплі. Нават тады, калі не было магчымасці сустрэцца, размаўлялі па тэлефону. Аднойчы пазваніў ён сам. Сказаў, што ў яго знайшлі рак. І каб я нічога не казала яго жонцы, што ён сам скажа, калі час прыйдзе. Ачевидці, хацелася падзяліцца са знаёмым чалавекам, які не будзе трапаць языком пра бяду, якая насамрэч не толькі няшчасце для сям'і, а для ўсіх нас, яго паслядоўных нашчадкаў. Ну, а апошняя сустрэча, я казала, была ўжо на паходынах. Паходыны зрабіліся яскравым прыкладам таго, што беларусы не лыкам шытыя людзі.
Труну неслі на руках з дома літаратараў. Народу было шмат. Як кажуць, яблыка не было дзе ўпасці. Транспорт астанавіўся, прапускаючы працэсію. Аўты гудзелі без перапынку ў падтрымку дэманстрантаў. І гэта не гледзячы на тое, што халопчыкі лукавага упраждалі, каб людзі сядзелі ціха па хатах. Але мы ім не паддаліся. На відэо, якое уже дасылала і Саша паказваў. Так, Саша? Магчыма, паглядзець, як беларусы прашчаліся з пісьменнікам. Аднойчы пасля даклада пра творчасць Быкова на канферэнцыі ў Маскве мая сяброўка, працавалі разам у архівах, Віолетта Гудкова, жонка Льва Гудкова, дырэктара Левада-цэнтру, які зараз знаходзіцца ў Нямеччыне, казала: «Божа, як жа ты яго любіш?» Тады я ёй адказала, што так, я вельмі люблю яго творы, але не менш люблю і паважаю яго самого за яснасць розуму, сціпласць паводзін, ён быў вельмі сціплы чалавек, самастойнасць і, конечно, за поўную незалежнасць і арыгінальнасць мышлення і неаб'ятнага таленту. Але галоўнае, ён з'явіўся прадстаўніком свайго пакалення, які расказаў пра вайну праўду, якую хавалі ад мяне і майго пакалення ў СССР. Больш таго, праз яго кнігі я зразумела свайго роднага тату. Сябры ведаюць, што я мала шчасця, таму што давялося пазнаёміцца і нават пасябраваць і з нашым геніем беларускага слова і яго цудоўнай жонкай. І таму, магчыма, амаль штодзень атрымліваю запрошены, каб падзялілася ўспамінамі пра нашы сустрэчы. Так што казаць пра то, што беларусы абыякавыя, гэта грэх. Правда? Вось. Магчыма, насамрэч напісала аб ім і яго творчасці 2 кнігі. У кожнай ёсць інтэрв'ю з ім, ды і колькасць артыкулаў. А таксама на кожнай сусветнай мясцовай канадыйскай канферэнцыі чытала даклады пра яго жыццё і творы. Добрая частка расійскіх калегаў не раз пыталіся мяне адукаваць, гаворачы, што Быкаў расійскі пісьменнік. Тлумачыла ім, што яны чытаюць пераклады. Вось тыпічны выпадак. На кожнай сусветнай канферэнцыі, як ведаеце, ёсць кніжная ярмарка. У перапынак пайшла паглядзець, чаго там даюць. Схапіла кнігу Быкова у перакладзе на расійскую мову і шукаю імя перакладчыка. Як Быкаў казаў, большай часткай спачатку і даволі доўга яго творы перакладаў Міхаіл Гарбачоў. Толькі не пужайцеся, Бога раді. Гэта не расійскі царок, а, як ён сам казаў, беларус, які жыў у Маскве. Ну, кручу книгу з усіх боков, а продавщица говорит: берите женщину, не сомневайтесь, это книга крупного русского писателя Василия Быкова. На что я отказала, что письменник, безумовно, великий, только он не русский, а белорусский. Як я на меня только не обзывала, и дурницы, и неадукованной, ну и іншими добрыми словами. Но я атрымала ад яе адукацию, заплатила, схапила книгу и побегла на конференцию. Эту историю рассказала Ирине Михайловне, мы добро посмеялись от живота. Зараз скажу пару слов про прыгожае мастацтва пісьменніка. Добра? Вы яшчэ не стаміліся ад мяне? Добра, працягвайце, калі ласка. Мало хто ведае, што з-за вайны Беларусь страціла самародка, мастака Васіля Быкова. Так, калі скончыў сямігодку, Быкаў пайшоў вучыцца на скульптурнае аддзяленне Віцебскага мастацкага вучылішча. Таго места, дзе ў свой час вучыліся і адначасна працавалі так званыя, так знаныя мастакі французскай школы. Шагал, Сутін, Мінін, Шанін, Дабужынскі і шмат іншых так званых мастакоў парыжскай школы з Беларусі. Вось дурніца жа. Мама заўсёды казала, што рукі растуць не з таго месца. Вось маю добрую вельмі
калі хочаце, калі будзе час, прачытаю пра мастакоў парыжскай школы. Але вось мы з Сашам Каралькевічам і яго дачушкай зрабілі такую кнігу апошнюю пра мастакоў беларускіх. Таксама, дзякуючы Богу, нядрэнна пайшла. Правда, Саша? Так, так. Ось. Ну, вось, іх было вось гэтай кніжцы гавораць, што каля 40 чалавек, а мы з Сашам знайшлі больш. Вось. Насамрэч, яны былі першымі выхаванцамі мастака і настаўніка Ігуды Пэна. Як ведаеце, Пэна забілі. Неяк я спыталася ў Быкова, чаму? На яго думку, забілі старога мастака. Можа, за грошы? І ён аж голас узвысіў. На якія грошы пры саветах у беднага старога хворага яўрэя. Забілі яго НКВД за тое, што ягоныя вучні падаліся на эміграцыю, казаў Быкаў. Ну, а сам Быкаў быў вымушаны пайсці з мастацкай школы ў сувязі з матэрыяльнымі праблемамі у беднай сялянскай сям'і, як казала. У той жа час ён не давучыўся. Краіна адмяніла стыпендыі для сялянскіх дзяцей і юнакоў. Не было заробку, няма было на што купіць краскі, кісці і іншыя неабходныя рэчы для мастацкай працы. Трэба памятаць, што Быкаў быў для нашага свету адным з першых, хто разам з Барадулінам і іншымі свядомымі беларусамі з вялікай цяжкасцю, але па праву беларусаў вярнулі імя Шагала і іншых мастакоў да Беларусі на іх радзіму. І яны дабіліся музея для мастацкіх прац у Віцебску для гэтых мастакоў. Да і давайте не забудем, што яшчэ раз, што і сам пісьменнік вельмі любіў маляваць і рысаваць. Сказаў, што яму лягчэй маляваць і рысаваць, чым пісаць. На канферэнцыях калегі мяне некалькі разоў пыталіся, ці быў Быкаў рэлігійным чалавекам. Так, я казала, што быў. Толькі не такім, як яго добры хрысціянін, Божы чалавек і яго лепшы сябра Рыгор Барадулін. Тот быў сапраўдным хрысціянінам. Галоўная быкаўская рэлігія была і ёсць праўда, як жыцця, так і смерці, як душы, так і рацыянальнага разумення розных часоў, пры якіх ён жыў і працаваў. Але ўсё ў жыцці, як ведаем, мае асабістую выснову, як кажуць расейцы, лічку сваю. Так думаю, нават упэўнена, што кожны з вас, прачытаўшы нарысы, апавяданні, эсэ, аповесці і раманы пісьменніка Быкава, таксама знойдзе дастаткова свайго, сардэчнага, асабістага, не толькі для сябе і аб сябе, а таксама аб сваіх бабулях і дзядах. Цікава, што на вайне сапраўды, як растлумачыў нам Быкаў, характар чалавека поўнасцю адчыняецца. І бывае так, што розныя людзі чуюцца і паводзяцца аднолькава. А тут, калі дазволіце, трохі раскажу, што я памятаю пра сваё асабістае, пра тату, які таксама прайшоў пра ўсю вайну. Чытаць ці перавесці на... Читайте. Я рана страціла тату. Мне было 10 гадоў, сястрычкі 13 з паловай, а тату ледзь споўнілася 50, калі ён памёр. Справа ў тым, што ў гэтай генерацыі абсалютна аднолькавая судьба. Ну вось, мой бацька, Якаў Гімплевіч, як і Быкаў і шмат іншых беларусоў, быў мабілізаваны ў першы дзень вайны ў якасці малодшага лейтэнанта, скончыў вайну, як і Быкаў, капітанам і маёрам у запасе. Абодва служылі спачатку ў пехоце, як вядома, найбольш апаснай армейскай баявой часткі арміі, а 43-го ў інжынерных вайсках, але ў розных часцях. Нават раны ў них былі аднолькавымі.
былі параненыя і ў ногі, і ў жывот. Але ў жыцці яны ніколі не сустрэліся. Таксама была вялікая розніца ў ўзросце. Тата быў старэйшы за Быкова. Ды і розныя яны былі. Літаратура і мастацтва тату не цікавіла. Ну, дык вось, сказала я сяброўкі Віялеце, яшчэ раз паўтараю. Разумееш, Быкаў мне казаў усё у сваіх творах, што не хацелі казаць тата і дзядзька Мікалай, з якім яны разам ваявалі. А я зараз столькі сплачваю яму доўг, як магу. За яго праўду і давер да нас, нашчадкаў, а таксама за яго навуку для наступных генерацый, што вельмі паважна. Ніколі не забуду, што дзякуючы яму Быкаву, яго творам, я зразумела генерацыю майго тату, які страціў першую сям'ю, жонку, 3 малых дзетак і малодшую сястру, Зіну, настаўніцу ў сярэдняй школе, падчас галакасту на Беларусі. Мама, 3 яе малодшых браты, сястра і я, гэта другая, пасляваённая сям'я таты. Пасля вайны на нашай вуліцы мала хто маў роднага тату. Шмат загінулі на вайне. Мы ніколі не забудем, што чвэрць беларусоў загінула на гэтай страшэннай вайне. Ці памерлі ад ран. Нехта завёў новую сям'ю, а іншыя з'ехалі з Менску. Сябры з вуліц вельмі любілі майго тату, ён іх падкармліваў. І на дзень зарплаты часценька частаваў цукеркамі, падушачкамі. Не ведаю, якіх можна любіць, але ў той час гэта былі адны цукеркі, ну, такія танныя. І ён іх качаў, як яны прасілі, на сваіх бедных параненых каленках. Але большасць маіх сяброў з вуліцы малі бабку ці дзеда. Я ўвесь час чаплялася да таты, што таксама хочу бабку ці дзеда. Тады ён назначыў маім дзедам свайго ардынарцыі сябра, дзядзьку Мікалая, якому было тады 22-23 гады. Так што умудрылася атрымаць дзеда, якому было 22 гады. Мікалай, як і тата, паходзіў з заходняй Беларусі. Абодва былі селянамі. Тата маў фарму у мястэчку, якое называлася сяліба да таго часу, як з'явіліся саветы. Сям'я Мікалая мала невялікі надзел зямлі, але дастатковы, каб карміць. Мама мне казала, што яны былі як браты-пабрацімы. Я узрадавалася, вырашыўшы, што Мікалай мой родны дзядзька. Мама казала, што не. Гэтая фраза значыць, што яны, калі кожны з іх быў паранены, ратавалі адзін аднаго, выносіўшы на сябе сябра з поля бою. Маці казала, што на маём бацькі пасля вайны жывога месца ад ран не было, але я не памятавала, каб ён калі-небудзь скардзіўся на здароўе. Праўда, памятаю, як ён падыходзіў да кафельнай печцы, у якой гарэлі дрэвы, і прыжымаўся да кафеля жыватом. Таксама памятаю, як ён час ад часу трываў грэлку на жываце і стараўся, каб мы гэтага не бачылі, прыкрыўшыся газетай. Але я бачыла і я памятаю. Пры жыцці таты раз ці два на год дзядзька Мікалай да нас прыязджаў на калгаснай трохтонкі. Ён заўсёды прывозіў сельмага гэтыя цукеркі. І я ўжо гаварыла, што Васіль Быкаў таксама расказваў пра гэтыя цукеркі з такім шчасцем у вачах. Мама не вельмі шанавала калгасніка Мікалая, ну а мне ён быў любы. Ён, як і тата, быў вельмі добрым чалавекам. А галоўнае, нават я дзіцём адчувала, як шчыра яны любяць адзін аднаго. Яны з бацькам скрываліся ў нашым сарэчыку, пілі гарэлку ці самагон, не ведала, і ціха аб чым-то гаварылі. Я злая, як злая сабака, што мяне не пушчаюць, круцілася ваколь сарайчыка, пыталася падслухаць. Але гаварылі яны ціха, і не гледзячы на тое, што я зрабіла там сябе дзюрачку, я іх бачыла, але не чула. Час хутка ляціць, так? Новая частка. З аднаго боку, ужо 21 год пайшоў з паховін Васіля Владзіміровича Быкова. Але для яго сям'і, чытачоў, якія захапляюцца творамі пісьменніка па ўсяму беламу свету, ён як бы жыве таму, што жывуць яго творы, у якіх ён несе праўду аб вайне, аб СССР,
і што для нас, беларусаў, асабліва паважна аб нашай з вамі радзіме Беларусі. Дазвольце паўтару. Зараз ніхто з чытачоў у свеце не сумняваецца ў тым, што Васіль Быкаў ёсць найбуйнейшы не толькі беларускі, а і навогул славянскі пісьменнік, творы якога добра вядомы ва ўсім былым савецкім звязі і за рубяжом. Ён атрымаў павагу і папулярнасць у першую чаргу дзякуючы сваім надзвычай праўдзівым творам пра другую савецкую вайну, сусветную вайну і яе наступствы. У гэтым сэнсе мы можам яго дзейнасць параўняць толькі з Эрнестам Хемінгуэем, які нарадзіўся ў 1899, памёр у 1961, які пісаў праўду пра грамадзянскую вайну ў Гішпаніі і пра першую сусветную вайну. Галоўны яго твор, як ведаеце, Farewell to Arms, развітанне з оружжем. Але схожасць тут толькі ў праўдзівасці апісання вайны пісьменнікамі рознай генерацыі і культуры. А велізарная розніца ёсць у тым, што Хемінгуэй любіў вайну, а Быкаў яе ненавідзеў не менш, чым Эрых Марыя Рэмарк, які нарадзіўся ў 1898, памёр у 1970. У гэтым сэнсе Васіль Уладзімірович Быкаў сваёй творчасцю як бы падмацаваў знакамітую фразу князя Андрэя з рамана Льва Толстога «Вайна і мір». Якая гэта гадасць, мерзасць, вайна. Вы не стаміліся, магу прадаўжаць? Я думаю. Працягвайце, калі ласка. І зараз, калі чалавецтва стаіць над пропасцю трэцяй сусветнай, якую правацыруе наш нядобры сусед з тым, каб прыкрыць свае асабістыя гнусныя справы, а яго падсобніц слуга і жопаліс, выбачце, які здзекуецца з нашага мірнага і добрага народу, і як вампір, які не толькі п'е народную кроў, а адначасна з'яўляецца галоўным турэмшчыкам нашай краіны. Страшэнна амаль падумаць пра жыццё больш за 1500 вязняў на Беларусі. Я параўняла нядаўна у Пуціна столькі ж. Але мы разумеем, што гэта маглі быць і мы. Кожны з нас, калі б там жылі, мы б не маўчалі, правда? Мы з вами на эміграцыі жывем як у Бога за пазухай у параўнанні з суайчыннікамі, хто не жыве пры свабодзе і дэмакратыі. Таму мы павінны сплачваць доўг радзіме, дапамагаць нашым людзям на радзіме і распаўсюджваць праўду пра Беларусь кожны божы дзень на весь белы свет. Штодзённа нам патрэбна паведаваць свету праўду пра Беларусь і пра бандыта лукавага Шчанка і яго прысных. Карацей, по ўсяму свету мы павінны крычаць, што мы быкаўцы, не лукашысты, што мы любім радзіму, што беларусы не хочуць вайны проста таму, што ніхто на свеце так не пастрадаў і ад першай, і ад другой сусветнай, як нашыя родныя на нашай зямлі. Як дапамагаць, я не ведаю, але мы павінны разам падумаць. Ведаю таксама, што нам нельга дазваляць нікому глядзець на нас зверху ўніз. У гэтым сэнсе трэба памятаць адносіны да нас выдатнага расійскага пісьменніка Александра Солженіцына, які напісаў грамадны артыкул пра Беларусь і Украіну, дзе ён лічыў абедзве краіны прыдаткамі сваёй вялікай Расіі. Мне іх задала гэтае пытанне спадару Быкаву, пытаючыся зразумець, чаму Солженіцын ацэньвае нас як людзей другога, ніжэйшага сорту у параўнанні да расейцаў. Ён некаторы час памаўчаў, а потым адказаў. І вялікія людзі робяць памылкі. Так Александр Солженіцын зрабіў сваю. Вось вам і розніца паміж расійскім пісьменнікам і нашым Быкавым. Першы ёсць чыстай вады русафіл, дзе яго турбавала толькі яго вялікая у косках Расія, і
І асабліва, між прочым, яго асабістая слава. А наш Быкаў, сціплы чалавек, любіць сваё і паважае чужое. Праўда, шмат людзей тады напісалі Солженіцыну лісты пратэсту супраціў яго амаральнай маралі. Я таксама напісала, але бачыце, што ответа не было. Ці вы думаеце, што Быкову хацелася займацца палітыкай? Конечно, не. Ён хацеў пісаць і маляваць. Але ён чалавек доўга, патрыёт. І прыйшлося жыццё вымусіла займацца тым, што было патрэбна радзіме. Як мы ведаем, Васіль Быкаў таксама атрымаў важнейшую ролю ў беларускім нацыянальным адраджэнні, прадоўжвае без перапынку гэтую справу до свайго апошняга дня, до свайго апошняга часу. Асабліва яго роля паважная у страшэнныя для радзімы 90-е годы. Ён не толькі падтрымліваў барацьбу суайчыннікаў за дэмакратію і незалежнасць, але ён прымаў удзел у кожнай справе і дэманстрацыі супраціў дзяржаўнай палітыкі Лукашэнкі, калі быў там. Быкаў заўсёды станавіўся ў першую калону дэманстрантаў. Разам з ім пад локаць. З ім ставаў яго сябра Рыгор Барадулін. Я не запісала, але з другога боку па другі локаць ставаў Бураўкін. І да іх нямедля долучаліся беларусы ўсіх генерацый шляхоў жыцця. Быкаў ніколі не ілгаў. Ён не ведаў, як гэта робіцца. Ён меў велізарнае сэрца і дабрэйшую душу. Ён, як казаў кампазітар Каменскі, які заўсёды чытаў яго творы, пісьменнік Быкаў ёсць таленавіты і дабрэйшай душы чалавек. Што паважна пры гэтым дадаць, Быкаў заўсёды быў і аставаўся вельмі рацыянальным чалавекам. Аліг'ера Данте калісьці казаў, што душа, цытата, душа чалавека ёсць цуда свету. А ў Быкава была і назаўсёды засталася маладая, жывая, добрая душа, якая свяцілася ў вачах, усмешкі, і, канешне, у яго творах. І гэтая сталасць жыла у ім, не гледзячы на тыя сур'ёзныя праблемы галоднага дзяцінства, юнацтва, цяжкасці даваенных, ваенных і пасляваенных часоў, уключна унутранай і знешняй міграцыі, эміграцыі і доўгай дарогі дадому. Паўтараю, што творчасць Быкава заўсёды ёсць адметная моцным маральным імператывам. Яго называлі сумленнем нацыі за яго смеласць, непадкупнасць, багацце ведаў, праўдзівасць і празрыстасць творчага таленту. Ён быў першапраходцам у гісторыі сучасных славянскіх літаратур у спалучэнні да шырокай і складанай карціны чалавечых паводзін у экстрэмальнай сітуацыі. Літаратуразнаўцы, я таксама, любяць даваць назовы, ярлыкі, клічкі аўтарам. Дык адны наклеіваюць пісьменніку марку рэаліста, той, хто піша пра рэальнасць жыцця, іншыя экзістэнцыяліста, той, хто піша пра існаванне жыцця. Можа, і тыя іншыя маюць рацыю, а для мяне ён проста мой Быкаў, наш Быкаў. А для іназемцаў, якія разумеюць яго талент і вучацца ад яго талерантнасці і ведам жыцця, магчыма, ён ёсць часткай Быкаў для ўсіх. Упершыню прыцягнуўшы да сябе ўвагу ў канцы 50-х, пісьменнік, дзякуючы перакладу яго твораў на замежныя мовы, прынёс больш свядомасці аб беларускай літаратурнай і культурнай якасці да шырокай міжнароднай аўдыторыі, чым які іншы беларускі пісьменнік да яго. Гэта нават не гледзячы на ўсе спробы савецкіх уладаў прадставіць яго рускім пісьменнікам. Так паўтараю, што ягоныя творы былі буйна перакладзены з беларускай на рускую і на шмат іншых замежных моў. Але самі ведаеце, што любы пераклад заўсёды згубляе у сваім працэсе і індывідуальнасць аўтара, і індывідуальнасць
аўтара як такавую, і стылевую арыгінальнасць, не гаворачы ўжо аб палітычных скажаннях. У 90-х, калі Беларусь сутыкнулася з рознымі нават нечым больш складанымі, чым у савецкія часы праблемамі, Васіль Быкаў працягваў уздымаць з максімальным аўтарытэтам сацыяльна-палітычныя і літаратурныя пытанні. У гэты самы час асвойваючы у сваёй творчасці новыя шляхі, творчыя метады і невядомыя раней дарогі. У дадатак да шматлікіх узнагарод, атрыманых ім, хоць і з перапынкамі, у савецкія часы ў 97-м ён стаў намінантам Букераўскай прэміі рускай. Гатовілася і Нобелеўская намінацыя, але мы не паспелі. Аднойчы, магу далей? Калі ласка, пожалуйста. Аднойчы Александр Твардоўскі, галоўны рэдактар часопіса «Дружба народаў», які нарадзіўся 21 чэрвеня 1910 года у мястэчкі Загор'е, што ёсць Смаленская вобласць, былая частка гістарычнай Беларусі, падышоў да Васіля Быкава і казаў: «Васіль, у цябе дастаткова добрая расійская мова. З гэтага часу будзеш сам перакладаць свае творы». Лазар Лазараў, які пераняў часопіс Твардоўскага, падтрымаў ідэю. Вось так, не адразу, а пачынае з 200-х, усе пераклады рабіў сам Васіль Быкаў. Дапамагала яму яго жонка Ірына Міхайлаўна Быкава, дзявочае імя Суворава. Яна прафесійны карэктар з Гародні. Даволі хутка гэтыя прафесійныя адносіны перайшлі ў шчырую любоў і потым у шлюб. Па сённяшні дзень мы ў кантакце з Ірынай Міхайлаўнай Быкавай, дзявочае прозвішча Суворава, паўтараю, удавой пісьменніка. Званю ёй, стараюся не менш, чым раз на месяц. Але жыве яна адзінока. Дзякуючы Богу, ёсць унук, які прыходзіць і дапамагае ўпарадкаваць спадчыну Васіля Владимировича. Васіль Владимирович Быкаў не толькі што наш нацыянальны геній, які жыў і працаваў, не згаджаючыся ніколі з гвалтам і лжой. Трэба ўвесь час падкрэсліваць яго натуральны маральны імператыў, разуменне чалавечых паводзінаў у штодзённых, а асабліва ў экстрэмальных сітуацыях, якія ім напісаны як бы асабістай крывёю, так і пасмяротна тою крывёю, што аддалі байцы за свабоду ад фашызма падчас Другой сусветнай страшэннай вайны. Я паўтараюся, выбачце, але хочацца гаварыць і гаварыць аб гэтым. Канешне, такі чалавек зрабіўся косткай у горле для сучаснага дыктатара Беларусі, малаграмотнага зладзея, лукавага інтрыгана і лепшага пуцінскага цябра і падлеза. Безумоўна, чытачы славянскіх краінаў добра ведаюць літаратурнае мастацтва нашага вялікага творца, а англамоўныя чытачы і даследчыкі, за выключэннем такіх, як даследчыкі Арнольд Макміллен і Джим Дынглі, не ведалі таго, што наш геній працаваў ва ўсіх еўрапейскіх пісьменніцкіх жанрах, уключна эсэ, параболы, нарысы, аповесці, апавяданні, раманы, усё, што існуе на белым свеце. Большасць частенька пропускалі паміж вушэй той факт, што 99,9% твораў пісьменнік напісаў на роднай беларускай мове. Зараз уже ніхто не мае сумнення наконт таго, што Быкаў, пачынае з канца 50-х, ранніх 60-х, зрабіўся спачатку найбуйнейшым пісьменнікам роднай Беларусі. Потым хваля пайшла, засталася па ўсяму СССР з тым, каб прайсціся па ўсяму свету ўжо ў 2000-х і застацца ў белым свеце назаўсёды. Магу прачытаць пра бліжэйшых сяброў Быкава, якім ён давяраў. Нам цікава. Можа,
Не, працягвайце тады. калі Ну, ласка. Послухали бы, конечно. Калі ласка, Сябры Быкова. Першую анталогію аб літаратурнай творчасці Васіля Быкова на беларускай мове напісаў Васіль Буран. Васіль Быкаў «Нарыс творчасці. Мінск. Мастацкая літаратура. 1976 год». Я ніколі не магла знайсці гэтую кнігу, на жаль. А першая кніга была напісана на расійскай мове адным з яго лепшых сяброў Лазарам Лазаравым, які ў свой час сумесна з Алесем Адамовічам прадставіў пісьменнікаў звяз пісьменнікаў СССР. У сувязі з гэтым і беларускі звяз пісьменнікаў таксама адкрыў аб'яцці нашаму генію. Быкаў маў шмат сяброў, але самымі блізкімі, як гаворыцца, інтымнымі былі Алесь Адамовіч, Рыгор Барадулін і Лазар Лазараў. Лазар Ільіч Лазарев, сапраўднае прозвішча яго Шындель, нарадзіўся ў 24-м годзе ў Харкове, памёр у Маскве ў 2010. Ён пісьменнік і літаратуразнаўца, быў дацэнтам МГУ з 87-го года. Лазарев таксама быў на фронте, дзе яму адбілі правую руку зусім. Трываў яе мёртвую руку на прывязі. Ён прывязваў хустачку сваёй жонкі на гэтую правую руку і трываў на плече. Пісаў ён і працаваў левы. Ну а бацька Адамовіч, лекар, загінуў на фронте. Маці, лекарка, узяўшы сына, пайшла з ім у партызаны. Алесь Адамовіч нарадзіўся ў Конюхах, у вёскі Конюхі, Менская вобласць, 1927-1994 Москва. Партызаніў з 15 гадоў з матуляй, лекаркай. І Лазараў, і Адамовіч былі высока адукованымі літаратурнымі крытыкамі і пісьменнікамі. Лазараў быў даволі доўга галоўным часопісам, рэдактарам часопіса «Дружба народу». Пасля вайны Алесь Адамовіч атрымаў ступень доктара навук у МГУ. Як піша Андрэй Скурко, Адамовіч, дзякуючы шырокім кантактам у маскоўскіх літаратурных колах, быў для беларускіх пісьменнікаў накшалт добраахвотнага літаратурнага агента. Ён прабіў ім не адну публікацыю ў «Дружбе народу». Тут неабходна дабавіць і ролю Твардоўскага у новым міры, на маю думку. Ён таксама шмат дапамагаў Васілю Быкаву. А калі цябе друкуюць у Маскве, то да цябе вымушана лагодна ставіцца і мінскае ідэалагічнае начальство. Андрэй Скурко, як Быкаў стаў Быкавым, часопіс нашай гісторыі, нумар 4, год 2018, бачынка 10. Яшчэ раз падкрэслю, што Адамовіч, Лазараў і Твардоўскі былі першымі, хто прабіваў дарогу для Быкава для добрых выдавецтваў у СССР. Але галоўнае тут тое, што яны разумелі і цанілі прыродны талент нашага генія. Быкаў вельмі цяжка перанёс смерць Алеся Адамовіча. Вось яго словы, якія прапісаны ў Скурко, ды я сама ад яго чула, калі наведавала спадарства ва Франкфурце. Здаецца, сяброў вакол многа. А памёр Саша, і пагаварыць не стала з кім. Канец цытаты. Но тут дазволю сабе не згадзіцца з пісьменнікам. Яго жонка Ірына Михайловна Быкова, Цуворова, не замяніла, канешне, Адамовіча, але яна ніколі не ўступала яму ў ведах філалогіі і прыгожага мастацтва. Гэта я вам 100% гавару. Вось. А тут ужо ў мяне пайшоў нейкі паўтор. Так што выбачце. Тут тое самае у мяне надрукована. Калі ласка, задавайце пытанні. А я пакуль яшчэ раз пакажу кніжку. Одну. Вось кніжка Лазарава. Бачыце? Так, бачым. Так, бачу. Вось кніжка
Адамовича адваяваліся, дзе ён расказвае сваю версію вайны і партызанчыны. А вось кніжка, пераведзеная на расійскую мову, Быкова. А вось кніжка, якую Быкаў напісаў. Вось Быкаў, калі патрэба, напішыце мне, дашлю, каб чыталі. Добра? Вось яго. Вось вельмі добрая кніжка, шмат людзей у ёй, Навумчык Сергей арганізаваў, шмат, много добрых людзей напісалі, як яны чуюцца. Вось кніга ўспамінаў наш Быкаў, народ драўся, каб у яе напісаць. Вось, на жаль, не маю поўнага збору твораў, але вось першы том маю яшчэ 5 і 6, астальных не маю. Пытанне, калі ласка. Я хацеў сказаць, дзякуй вялікі за ваш грунтоўны аналіз творчасці Быкова, за тое, што вы падзяліліся з намі нейкімі дэталямі жыцця Быкова. Вось, так што дзякую вам за вашу адданасць творчасці Быкова, за тое, што вы пра ўсё жыццё працягваеце інтарэс і прыцягваеце нас таксама да творчасці Быкова. А я тут бачу маладых беларусаў, і маё пытанне такое: якія б кнігі вы параілі? Таму што я чую шмат, што хтосьці кажа, што Быкова чытаць цяпер вельмі цяжка. Якія кнігі вы параілі, магчыма, для таго, каб пачаць чытаць Быкова? І яшчэ пытанне, якія вашы улюблёныя кнігі Быкова? Усе. Але вельмі люблю «Знак бяды». У нейкім сэнсе нават больш, чым «Мёртвым не баліць». Таму што у кожнай літары бачыш, як цяжка жылося нашым людзям пры саветах. Ну, і бліскуча напісана. У мяне няма ніякай, якую бы я паставіла на першае, на другое месца. Яны ўсе стаяць на уровень на першым месцы. Ён геніальны пісьменнік. А кніг, якія пачаць, калі магчыма пачынаць чытаць Быкова? Мне цяжка зразумець, што хто-небудзь думае, што яго цяжка чытаць. У яго вельмі простая мова, даволі кароткія сказы, ёмкія. Ну, магчыма, тое, што маладое пакаленне ўжо не ведае той рэальнасці, у якой мы так яшчэ ведаем, это савецкія часы, мы ведаем пра вайну з аповедаў нашых там дзядоў. А маладое пакаленне, здаецца, цяжка ўявіць сабе, як мы жылі, таму што мы жылі нават у Савецкім Саюзе, это было зусім іншае жыццё, якое, напрыклад, цяпер. І таму у гэтым сэнсе, калі ты пачынаеш чытаць кнігу, і тая рэальнасць, у якой апісана яна не зусім супадае з тым, што ты бачыш перад вачыма, у гэтым сэнсе магчыма цяжкасць. Ну, не буду... Можа, гэта рэзка з майго боку, але на маё старое разуменне толькі лянівы можа думаць аб тым, ці ўзгадваць, што Быкова цяжка чытаць. Насамрэч, я прыехала і жыла на Беларусі без беларускай мовы, і
мне казалася, як і маім сябрам, што гэта нармальна. Я вывучыла беларускую мову, дзякуючы Быкаву, на яго з яго твораў. Быкава, паэзію Барадуліну, гэта ўжо прыйшло тут пры сталасці. Маладыя толькі, ну што, калі сказаць ім, сколькі яны трацяць у землю, не чытаючы Быкава, і не вывучыўшы мову Быкава. І гэта робіць іх вельмі маленькімі і для сябе, і для іншых. А калі яны хочуць вырасці трошкі і стаць паўнацэннымі людзьмі, яны павінны чытаць Быкава. Ён навучыць. Дзякуй за годны адказ. Наступнае пытанне з чату. Якія яшчэ даследчыкі за межамі Беларусі пісалі і пішуць пра Быкава? Ці ёсць нехта ў Паўночнай Амерыцы, акрамя вас, дарагая Зіна? Ілонка, ты нешта пісала пра Быкава? Пісала артыкулы, так? Ну, я писала, але не так, як ти. Я писала успомины, писала так, некалькі, фактично, це 3-4, максимум видела. Але я не есть специалистка, я только его моцно люблю. Мне удалося, дзякуючы пазіцыі маей на Canadian Association of Slavists, привлечь шмат моладзі да Быкава. Зараз, калі я старая, ўжо ніхто нішто, я гэтага не раблю. Юрасці, я адказала? Я Юрасі ўжо надоела, ён ужо пабег. Я хацеў, каб нехта яшчэ задаў, але ж, калі ласка, сябры, задавайце пытанні. У мяне ёсць пытанне, вось, Зіна, вы расказвалі, як вы спрабавалі паслухаць свайго бацьку і з сябрамі, калі яны размаўлялі пра тое, яны спрабавалі, не давалі магчымасці вам гэта рабіць, таму што размаўлялі ціха. І вось тое, што на самой справе там зразумець вот тое пакаленне і пра тое, што Быкаў казаў і пісаў, а людзі размаўлялі паміж сабой і не выдавалі гэта да людзей, то каб іншыя ведалі, то вось гэта як бы так трошкі можна наконт гэтага раскажыць. Чаму вось Быкаў, атрымліваецца, што Быкаў адзін з немногіх, хто гэта казаў громка, а ўсе астатнія трошкі, эта частка, магчыма, і таксама не зусім зразумела для новага пакалення, таму што тых умоў, якіх жылі тады людзі, яны зараз людзі звонку не ў Беларусі не адчуваюць. Я задавала гэта пытанне маме увесь час, асабліва калі бацька памёр. І яна казала, што наша генерацыя вельмі нешчасная. Мы не хочам, каб вы ведалі, як гэта было страшна жыць. У вас іншае жыццё. Ну, вось такі быў адказ, Саша. Я, можа, добрый день, Добрый Зинаида. Я хотел бы задать пытанне, может быть, я 2 хвіліны спачатку ўспамін ставлю, ён звязаны з гэтым пытаннем. Я, на жаль, не змог, не паспеў, ён быў выгнаны з Беларусі, калі мне было 16 гадоў, фактычна зацкавалі, білі вокны у ягонай хаце, і бачыў я яго ўжо, на жаль, толькі
у траўне. Гэта так склалася. Я лічу за шчасце, што паспеў застаць дзядзьку Ігора, як яго клікалі, Ігора Барадуліна, і пачуць ад яго вельмі цікавыя рэчы. І я вось успамінаю, сёння 21 дзень, як ён памёр, і 21 год, прабачце, і вось гэта пахаванне, я тады якраз дыплом здаў, і я здаваў дыплом, адключаны ад усяго інфармацыі, і я заходжу, мы толькі здалі дыплом, заходзім з сябрамі ў нейкі бар, і там радыо, і там кажуць, што працэсія з траўной Быкава ідзе па праспекце. Я так, што, Быкаў памёр? Кажу, а мне кажа, што ты не ведаў? Я кажу, я ж дыплом здаваў, нічога, 24 гадзіны на суткі. Он кажа, так, я кажу, один чалавек быў прыстойны, і той памёр. Я кінуў все, вот просто, але я быў в лапсердаку больш-менш прыстойна апрануты, дыплом же, і не ў белым, дзякуй Богу. І я просто кінуўся на Якуба Коласа пляцы, здагнаў гэтую працэсію, і неяк так атрымалася, што я ішоў побач, там зусім, там потым пагрузілі на аўтобус, і я от ішоў, що выхлопную трубу, памятаю, мне на штаны дзьмялі, мне, ну, я быў просто так агаломшаны, што я не звяртаў увагі, я вот ішоў. І мы прыйшлі на гэтыя могілкі усходнія, і, ну, пахавання, і я так просто стаяў, як слуп, і пачалі венкамі закрываць, і склалі прыгожыя венкі, там, з бельчавана-белымі сцягамі, і ставілі спецыяльны, самы прыгожы венок наверх. І тут аднекуль выскаквае ад лукі чалавек, і паверх гэтых всіх прыгожых бельчаваных белых венкоў ставіць свой венок ад прэзідэнта, там, ці адміністрацыі прэзідэнта, ці ад прэзідэнта, чырвона-зялёныя, ты самы. І все загулі, але так моўчкі, ніхто яму слова не сказаў, а мне так это просто аж сорамна стала за гэта. Кажу, што вы робіце? Кажу, хто яму вокны біў? А зараз вы гэта, і ён до мяне, і мы пачалі нешта спрачацца, но ён настойваў, но ён до мяне павярнуўся ў гэты момант, і потым мы паварочваем галовы, а пакуль мы спрачаліся, хтосьці спрытны, пакуль ён адвярнуўся на мяне, гэтую ленту з надпісам і чырвона-зялёную з венка з гэтага зняў. І ляжыць гэты венок, ужо, ну, просто венок памяці, дзякуй Богу, без гэтага здзека з ягонай памяці. Вось, так вот, адзіная моя сустрэча з Васілём Быкавым была, на жаль, на могілках. Я хацеў запытацца, ён вось спачатку Нарвегію, потым Нямецчыну, і я памятаю, ён пісаў, што вот як склаўся лёс, я змагаўся з немцамі, а цяпер толькі ў немцаў магу прытуліцца. Можа, вы успомніце, як ён перажываў вось гэты момант выгнання, што ён казаў пра гэта, вось якія былі ягоныя думкі на гэты, пра выгнанне? Дякую за пытанне. Маленькая папраўка, Любік. Вокны білі ў гародні. У Менскі. Ну, я ж з газет гэта ведаў. Ён таму і пераехаў у Менск, каб пазбавіцца ад гэтай дрэнні. Цікава, што я спыталася ў яго, як я задала яму гэтае пытанне. Я спыталася, як ён можа жыць у Германіі, якая столькі гора нам прынесла. А ён адказаў, Зіна, гэта ўжо не тыя немцы, гэта іншыя людзі. Яны людзі. Дзякуй вялікі. Немає за што. Дзякуй яму і дзякуй вам за пытанне. У мяне ёсць пытанне простае, ці ён мае творы свае у канадскія публічныя архівы там у Атаве, і ці ён мае творы, можа, у бібліятэцы Торонскай альбо тут у Монтрыялі? Гэта мае пытанне. Дзякуй. Івонушка, ці ёсць у цябе адказ?
А я думаю, што што нема ў публічных установах Канады, бо яны толькі затрымоўваюць тое, што іхняе ёсць, што звязанае з Канадаю альбо напісанае канадцамі. Так што мы стараліся выслаць скрыню кнігаў беларускіх у нацыянальную бібліятэку, і яны не прынялі. Я ж нават хадзіла, памятаеш? Так што я думаю, што Быкава таксама няма, хіба толькі штосьці выдадзенае, але, здаецца, нічога такога няма, праўда? Твая кніга ёсць, Зіна, твая кніга ёсць, твая кніга ёсць, напэўна, ў нацыянальнай бібліятэцы, безумоўна. Але ягоных кнігаў, я думаю, што няма. Я калі прыехаў у Канаду, это было 20 гадоў, я калі пайшоў у Атаўскую бібліятэку, я там цікавіўся Караткевічам і Быкавым. І была кніжка на ангельскай мове «Знак бяды», пераклад. Вось. І яна стаяла на паліцы, я яшчэ там паглядзеў, думаю, вось Быкаў ёсць. Каралькевіча я знайшоў толькі рускамоўную кніжку, а вот Быкаў быў ангельская. А вот цяпер, пару гадоў назад, я зноў хацеў знайсці эту кніжку, і я ў каталогі уже не знайшоў. Можа, я так не вельмі добра шукаў, але такая кніжка была. А можа, які любіцель сцягнуў, ніколі не ведаеш? Ну так, не ведаю. Але я думаю, што калі пашукаць, то магчыма, можна было б знайсці. І таксама, калі б прасілі людзі, калі б людзі прыходзілі ў бібліятэку і прасілі гэтую кнігу, тады яны зацікавяцца і, магчыма, купяць. Справа ў тым, што яны затрымоўваюць кнігі, глядзяць 2 гады, калі ніхто не бярэ, яны іх прадаюць. Так што абавязкова, калі будзем цікавіцца, дык зноў ідуцца кнігі гэтыя ў бібліятэках. Вот Надзея Нортон, калі ласка. Всім прывітанне, вельмі рада бачыць. Спадарня Зіна, дзякуй вялікі за класную такую лекцыю, столькі розных тэм, усхвалявалі, і я таксама узгадала пахаванне, бо гэта, напэўна, у маім жыцці, прынамсі, адна з такіх даволі вельмі значных падзей. Я памятаю, што я збегла з працы. Я туды працавала на гістарычным факультэце, і, карацей, не змагла я стрымаць, у сэнсе, мне трэба было там пэўны момант вяртацца, але я стаяла ў гэтай чарзе там некалькі гадзін, і мы дастаяліся, там дом літаратара, і нездарма пасля ўжо, калі асэнсоўвалі гэтую падзею, то казалі, што гэта адзін з такіх вельмі моцных момантаў яднання беларускай нацыі было. Гэта сапраўды, гэта адчувалася просто ў кожным твары, у вачах. Я зараз пачынаю размаўляць, мне адразу голас дрыжаць пачынаю, потому што гэта сапраўды было вельмі моцна. Я, на жаль, не змагла якраз на тое, што было згадана на 6 трапіць, бо мне на працу трэба вяртацца. Вось, і, конечно, ніякай працы не было, я толькі думала пра гэта, але хапіла нават таго, это просто ручаі людзей, просто, неяк бясконца. Это просто штосьці сапраўды неверагоднае. І было такое адчуванне, патрэбнасці, прысутнасці там, што гэта менавіта тое месца, калі ты адчуваеш, што ты ў тым месцы, у той час, са сваімі людзьмі, са сваім народам, развітваешся з нечым такім вельмі значным. І гонар за свой народ, так? Нават я б сказала, што Быкаў, ён неяк ён адлюстроўваў больш, чым чалавечыя якасці, бо ён неяк, надчалавек, звышчалавек у нейкім сэнсе, бо у ім было неяк так все сканцэнтравана, гэта любоў і да Беларусі, і такая цвярозая, вельмі моцная грамадзянская пазіцыя, і гэтак далей. Так што, дзякуй вялікі за тое, што зладзілі гэту лекцыю, далучылі нас таксама. Дзякую вам усім, прынялі ўдзел, асабліва арганізатарам. Вялікі дзякуй, Юрась, Алесь і ўсе, хто спрачыніўся, потому што, мне здаецца, гэта вельмі важна, і давайце працягваць, вельмі хочацца. Вельмі важна, вядома, што это вельмі важна. Тым больш паслухаць чалавека, які асабіста бачыў Быкава, размаўляў з ім, это заўсёды цікава.
і неабходна часцей нават сустракацца. Вось Мгм. Івонка хацела нешта дабавіць. Да, я таксама сустракалася з ім між 2000 годам і 2003, калі ён памёр. І мае ўспаміны цудоўныя спаткання ў гэтых, такія мілыя, прыемныя. І мы спатыкаліся 2 разы, здаецца, чи 3 разы на святкаванні 25 сакавіка. Чула ягоную апошнюю прамову на 25 сакавіка. А першы раз, калі пазнаёміліся, дык папаліся былі, нас пасадзіла радыё «Свабода» у той самы гатэль, і мне вельмі прыемна было, бо кожную раніцу Быкаў мне званіў і запрашаў на снеданне, якое толькі што прыгатавала яго жонка Ірына. І я тады ішла, з імі сядзелі, можа, якую гадзіну часу. Ну, а пасля пачыналі нашу працу, хадзілі па палітыках, пасадзілі дрэва разам каля рэкі. Так што ўспаміны цудоўныя. Я хочу скарыстаць з нагоды, каб прывітаць усіх беларусаў ад сябе і ад Рады БНР з гэтым стагоддзям. Цудоўным, это велізарная дата ў нашым жыцці. І таксама хочу падзякаваць Васілю Быкаву за яго ўклад не толькі ў беларускую літаратуру, але і ў жыццё ўсіх нас. Дык вось, жыве Беларусь. Жыве, Жыве. вечна жыве. Жыве. Ірына там падымала руку. Калі ласка, можа, вы нешта хацелі сказаць? І я хацеў яшчэ запытацца у Сергея, ён даслаў некалькі лінкаў, ці маглі б вы пракаментаваць? Прывітанне гаспадарства. Вы чуеце мяне добра? Добра, добра. Я хотел бы зазначыць, што Васіля Быкова я ведаю як чалавека з Віцебшчыны. Ён нарадзіўся на Віцебшчыне і, по-мойму, каля Ушачаў. 40 гадоў спаўняецца, 80 гадоў спаўняецца Ушачскаму прарыву. Моя маці з тых месцаў, так што па маці я зямляк Быкова. І мне здаецца, не Брэсцкая крэпасць на першым месцы ў подзвігу беларускага народу у Другой сусветнай вайне, а вось гэты Ушачскі прарыў. Калі Сталін і партызанскі штаб у Маскве насамрэч паслаў іх на смерць, бо Чырвоная армія была 30 кіламетраў, калі 6 нямецкіх дывізій пачалі акружэнне партызан. І тэарэтычна яны маглі прарвацца і астацца ў жывых большасці у бок Чырвонай арміі, Чырвонага фронту. Але быў дадзены прыказ прарывацца на Лепель, на захад. Урэшце рэшт, большасць людзей, большасць партызан, а галоўнае цывільных абозаў, што ішлі за партызанамі. Нейкія людзі гавораць, што 100 000. Вікіпедыя не вельмі на самай справе акуратная ў гэтым, бо зноў я знаю нейкія ўспаміны маёй маці. Напрыклад, яна з 28-го года, і з яе класу з Лепельшчыны усіх хлопчыкі былі ўжо ў партызанах па 16 гадоў. Не выжыў ні адзіны. Усе загінулі ў гэтым Ушачскім прарыве. І толькі маці потым хадзілі, збіралі косці па балотам, дзе нехта з тых, хто прарваўся, все ж таки мог сказаць, што апошні бой яны прынялі там і там. І мне здаецца, у Быкова недзе ў адным творы ёсць пра гэта некалькі слоў буквально, што маці знаходзілі ў лесе косці, прывязаныя рамянямі да вярхушак сосан, бо гэта была толькі адзіны выхад захаваць жыццё, але ў немцаў было многа сабак, і яны знаходзілі ўсё роўна гэтых партызан і
іх знішчалі, так яны гінулі. Мне пытанне да вас, спадарня Зінаіда. Можа, вы ўспомніце больш дакладна, у якім творы вот Быкаў все-таки упамінае гэты ўшачскі прарыў. І вось дакладна гэты эпізод, што многія партызаны, іх астались скелеты, прывязаныя рамянямі да дрэваў. Я не магу ўспомніць, калі чэсна, але гэта недзе ў яго ёсць. Мы ведаем, што не будучы партызанам, але добра ведаючы гэтую тэму, пісьменнік Быкаў напісаў вельмі моцныя рэчы аб гэтым часам і аб лесах і аб лёсах людзей. Але вось гэтую рэч, Сергей, якую вы сказалі, я не памятаю. Я думаю, у мяне бы засталася ў галаве. Я не памятаю гэтых сказаў. Ёсць яшчэ матэрыял да даследавання у творчасці Быкава. На ўсё жыццё хопіць. Так. І зараз, калі магу яшчэ хвякнуць вельмі паважную лічбу, якую я не сказала, з тых хлопчыкаў малодзенькіх, якіх бралі са школкі і гналі на вайну, у жыццё вярнуліся толькі 3%. Толькі 3%. Можете сабе ўявіць гэты страх. Здаецца, вот это, калі Вось гэта Быкаў сказаў. 24 год, вот это, здаецца, 24 год. Пачынае з 22-го, 3-го, уключна 4-й, маеце рацыю. Але засталося толькі 3%. Ну, слухайте, чвэрць насельніцтва наших суайчыннікаў не ўбачылі белага свету. Якая яшчэ краіна? Я маю на увазе Еўропу, таму што самі ведаеце, што і ў Афрыке творыцца, і ў розных месцах. Але для нас Афрыка далёка, а сваё назаўсёды застанецца і павінна застацца назаўсёды. А маладых... Прабачце, Зіна, перабіў вас. Маладых трэба вучыць. Ну, вы добра это робіце, я хочу вам сказаць. Правда? Я хотел только Сергею отказать, что калісьці Быкаў и Олесь Адамович записывали магнітафонныя, рабілі записы, якія апублікаваныя, и там Быкаў шмат рассказывае про Ушачы, про свое дзяцінства. Вось, и магчыма, вы можете пошукать на интернете, магчыма, ён у гэтых вот записах мог казаць про вот этой, про ушацкі этой прорыв, калі вы поглядзіце. Называется «Молодые гады». Добра, дзякую. Я не могу вам сказать докладно, але магчыма там можа быць, потому что яны шмат гавораць про дзяцінства и вот про Ушач там у этих успамінах. Дзякую. Я толькі хацеў яшчэ дадаць, што гэта стаянне Чырвонай арміі за месяц да аперацыі Багратыён, из-за якога загінула каля 100 000 беларусаў на Віцебшчыне тады ў блакадзе. Паўтарылася 3 месяцы у жнівені 44 года. Красная армія дайшла да Віслы і стала там, калі палякі паднялі паўстанне. І дала эсэсаўцам знішчыць. Яны ж стаялі і чакалі, ну так. Падушыць польскае паўстанне. Ну, Но цяпер это нас не здзіўляе, правда? Падчас того, што адбываецца сёння, это уже нікога не здзіўляе.
Я ось у нейкіх сваіх размовах з палякамі наведаў ім, што гэта не першы раз было, што было гэта і раней у гісторыі вось беларускай партызаншчыны. 30 кіламетраў да лініі фронту, але яны вырашылі не дапамагаць. Ну, вось гэта было з гісторыі. Ну, дзякуй вам за ваш... Калі ласка, звярніце увагу от на лінкі, якія Сергей даслаў там у чат, калі цікава. Таму што мы шмат яшчэ не ведаем. Трэба вывучаць. Вось, мы ўжо тут прагаварылі амаль 1,5 гадзіны. Ці ёсць у вас яшчэ пытанні да Зіны? Вось. Вельмі у нас грунтоўная сустрэча, грунтоўная беседа. І можам Хто арганізаваў? І можам Зіна. яшчэ пагаварыць. Вось, у мяне тут пытанне яшчэ ёсць, вот такое, зачитаю. Васіль Быкаў шмат працаваў і, магчыма, не меў шмат вольнага часу. Пра сяброў вы ўжо казалі. А ці знаходзіў ён час на сяброў? Ці адмаўляўся ад сустрэч і аддаваў увесь час працы? Ну, такое пытанне. Ну, сябры ёсць розныя. Ёсць вось гэта Божья Троіца, Адамович, Лазараў і зараз дурной головы. Барадулін. І Барадулін, конечно. На гэтых час быў заўсёды. Вельмі ўдзячная яму і спадарыні Ірыне за тое, што заўсёды знаходзілі час для мяне. Вось. Як я пыталася сказаць у дакладзе, калі ён камусьці давяраў, дык я заўсёды у Быкава ад пачатку да канца. Вось. А з вуліцы, конечно, ну, я ж вам рассказала про то, что я казала, что вось хоча написать вашу биографию. И он мне показал, что хотите познать мою биографию, читайте мои книги, коли ласка, коли не хочете читать книги, так не турбуйтесь, потому что вся моя биография в моих книгах. Але працаваў шмат. Во Франкфурце быў балкончык такі, яны выходзілі. Ірына Михайловна гуляла по Франкфурту, а у яго ўжо не было моцы іграць. Большая частка фізічнай я маю на увазе, фізічная, ён ужо быў слабы. Ён жа не адразу заявіў, што бывае. Ён знаў гэта даўно. Ну так. Ну так. Толькі ёй не гаварыў. Добры чалавек, не хацеў яе непакоіць. Яшчэ пытанне пра перакладчыкаў. Некалькі слоў можаце сказаць, ці вы ўжо сказалі там, але пра перакладчыкаў. І тут яшчэ пытанне, ці бачыце вы кнігі, якія, магчыма, яшчэ не перакладзены і павінны быць перакладзены? Я не маю адказа на гэтае пытанне. А Джим Дзінклі перакладаў Быкава, ці вы не ведаеце? Я думаю, што не. Я ведаю, што Арнольд некалькі напісаў даўным-даўно статей, але Джим менш рабіў, чым Арнольд. Ну, дзякуй.
Але была беларуская мова цудоўная і ёсць у іх у абодвух. А другого вы назвали кто другие? Арнольд Макмиллен. Ага. Яны і так у Лондоне там і жывуць яшчэ, так? Ну, яны там нарадзіліся, там і жывуць. Джим яшчэ нічога, у яго добра працуе галава. З Арнольдам праблемы старческія. Мгм. Час прыходзіць. Ну что, я не ведаю, давайте, калі яшчэ ёсць пытанне, але я хацеў бы сказаць вялікі дзякуй за тое, што вы ўсе далучыліся да этой найцікавейшай размовы. Падзякаваць спадарыні Зіне за тое, што яна знайшла час і расказала нам пра тое, што мы яшчэ шмат не ведаем Быкова і шмат усяго можна чытаць, ганарыцца, шанаваць. І тое, што Быкаў у нас ёсць, это сапраўды наш Быкаў, на гонар нашай нацыі. Абсолютно наш. Нікому не аддадзім, але няхай вучыцца. Так. І вонцы таксама, Юрась. Яна ж таксама і гонцы сказала. таксама, так. Вялікі дзякуй Зіне за яе вялікую працу, адданасць беларускай спадчыне, усім арганізатарам і удзельнікам за цікавую, душэбную, вельмі патрэбную нам усім сустрэчу. Ірэна піша. Вось, так што яшчэ раз, Зіна, вам вялікі дзякуй за тое, што вы далучаеце моладзь да вялікай літаратуры Быкова, да яго маральных якасцяў, тое, што можна ганарыцца не толькі яго кнігамі, можна ганарыцца яго жыццём, так як ён сябе вёў у тым жыцці, быў складаным, але ён быў сапраўдным рыцарам сумлення і свабоды. Я не магу не прачытаць верш Караткевіча, таму што гэты верш для мяне, ён вельмі кароткі, але вот эта фраза пра сумленне і свабоду, яна была написана у чэрвені, 19 чэрвеня на 60 гадоў Васіля Быкова, 40 гадоў мінула, і нічога не змянілася. Быкаў застаецца нашым вялікім, я б сказаў, беларусам 20-го стагоддзя. Вось, час стагоддзі, як касой сцінае, веры, царствы, догмы ідуць да ценяў. Всё мінае, гонар не мінае, бо народжаны адным сумленнем. Калі сонца выб'ецца з туману, толькі іх і ўспомніць хор народаў, воінаў сваіх, святых і зраненых, рыцараў сумлення і свабоды. Так што дзякуй вялікі за тое, што ў нас ёсць воін Васіль Быкаў, яго літаратура, за тое, што мы памятаем, за тое, што мы чытаем, за тое, што мы ганарымся і будзем ганарыцца тым, што мы беларусы і ў нас ёсць наш Быкаў. Так што дзякуй за сустрэчу, дзякуй за ваш час і асабіста Зінаідзе Емпелевіч, вялікі дзякуй. Калі ласка, прыміце ад мяне велізарнейшы дзякуй, усе вы, за тое, што падтрымліваеце нашу культуру, за то, што падтрымліваеце адзін аднаго, за еднасць. Больш нам нічога і не трэба. Усё астатняе, як кажуць, трын-трава. За то, што вы такія малайцы, за то, што вы такія людзі добрай культуры, правільнай культуры, за тое, што вы ёсць. Ну, усяго добрага. І перадам вам словы Ірыны Михайловны, яна заўсёды нашыя беседы так канчае. Дзякую вам за вас.